Усё вакол утульна і прыгожа. У небе безліч зорак і планет. Дзякуем, усемагутны Божа, што стварыў такі цудоўны свет. Бог вялікі і магутны можа задаволіць кожную з патрэб. Дзякуем табе, наш любы Божа, што ўдосталь нам даеш штодзённы хлеб. Хвала Хрысту! Прывітанне, шаноўныя гледачы! Як ваш настрой? Спадзяемся, што добры. Жадаем падтрымаць мы мастацтва вакальнае, традыцыі хрысціянскай культуры цудоўнай, бо музыка наша ёсць нешта сакральнае. Яе будзе шмат сёння тут рознай. Спадзяемся, што вы гатовыя сустракаць на гэтай сцэне Глыбокае! Антон, а што адбылося ў Бэтлееме амаль 2000 гадоў назад? Там нарадзіўся наш збаўца Езус Хрыстус. Таму зараз для вас прагучыць спеў «Ісус радзіўся» у выкананні Діяны Раманшук. Падтрымаем яе гучнымі апладысментамі. Ты чуеш, які прыгожы гук? Так, я чую, мой любы, мілы друг. Ці памятаеш ты, калі нарадзіўся наш Збаўца Езус Хрыстус? Так, я памятаю. Ён нарадзіўся ў спакойную ноч, калі жыхары мястэчка салодка спалі, а Марыя з Юзафам сядзелі ў хляву і сцераглі дзіцятка. Таму зараз прагучыць спеў «Ноч спускаецца на зямлю» у выкананні прадстаўнікоў нашага дзіцячага хору. Давайце падтрымаем іх гучнымі апладысментамі. Минутку подождите еще. Ксюша, а на тваю думку, ці ведала Марыя пра тое, што Езус зробіць шмат цудаў і памрэ за нас на крыжы? Так, ведаю, гэта было вельмі цяжка трымаць усё ў сэрцы. Таму цяпер прагучыць спеў «Марыя, ці ведала» у выкананні Андрэя Петрашова і Паліны Сіняўскай. А каб іх падтрымаць, спачатку мы патопаем. Усе разам давайце! Ножкамі топ-топ-топ! Пасля пахлопаем. Затым моцна пакрычым, давайце! І праславім Пана! Амінь! Марыя, ці ты ведала, што твой сын па водах пойдзе? Марыя, ці ты ведала, што твой сын збавіць іх людзей? Ці ты ведала, што твой сын зменіць усё, жыццё, што нарадзіла, дыхне жыццё ў цябе? Марыя, ці ты ведала, што твой сын зрок сляпому верне? Марыя, ці ты ведала, што твой сын буру ўтамуе? Ці ты ведала, што яму анёлы служаць усе? Жыццё, што калыхала па ўсёй зямлі. Сляпому зрок, глухому слых і мёртваму жыццё, слабым усталым усклікні, славяючы Яго. Марыя, ці ты ведала, што твой сын Словам стварыўся? Марыя, ці ты ведала, што браты схіліцца кожны? Ці ты ведала, што твой сын цішэйшае імя, дзіця, што калыхала, справедчы Марыю? Болей, як ніхто не дапаможа, калі вельмі цяжкі час прыйшоў. Ты заўсёды, міласэрны Божа, дорыш нам бацькоўскую любоў. Разам з намі кожнае імгненне у наш шчаслівы і ў пару трывог. Мы схіляем прад табой калені, добры і ласкавы сябра Бог. Слухай, Антошка, а ты ўмееш гуляць на музычным інструменце? Не, не ўмею, але мне падабаецца, як гучыць труба і фартэпіяна. Таму зараз для вас прагучыць музыкальнае выкананне «Аве Марыя». сэрцы? У мяне, напрыклад, радасць. У мяне таксама, таму што нарадзіўся наш Збавіцель. А зараз для вас наш моладзевы гурт выканае спеў «Радасць». Радасць, такая радасць, нам нарадзіўся ўсім Пан. Радасць, такая радасць, верай, любоўю нам стаў. Мы ўсе пройдзем перашкоды і мяцеліцу, і град, усе паролі і ўсе коды не патрэбны, ты так нам будзеш рад. Зоркі, так свецяць зоркі, цемры пракладваюць шлях. Зоркі, так свецяць зоркі, губяць святлом увесь наш страх. Мы ўсе пройдзем перашкоды і мяцеліцу, і град, усе паролі і ўсе коды не патрэбны, ты так нам будзеш рад. Белы, такі снег белы, хоць бы такім стаў увесь свет. Белы, такі снег белы, у сэрцы пакінуў мне след. Мы ўсе пройдзем перашкоды і мяцеліцу, і град, усе паролі і ўсе коды не патрэбны, ты так нам будзеш рад. Мы ўсе пройдзем перашкоды і мяцеліцу, і град, усе паролі і ўсе коды не патрэбны, ты так нам будзеш рад. Вялікі дзякуй парафіі Святой Тройцы з Глыбокага.